Шабля. Той прадмет, які дагэтуль будзець безліч эмоцыяў, нават калі проста дае дэкранаешся, трымаеш у руках. Гэта больш, чым зброя, больш, чым артефакт, больш, чым гісторыя. Гэта міф, архетып, тое, што робіць мужчыну мужчынам, то бок ваером, а зусім не тое, што боўтаецца паміж ног. Мяне завуць Васіль Калач, і мы будзем размаўляць пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. Як жылі, за што жылі, пра што думалі і марылі нашыя продкі-шляхціцы. А пачнем з гісторыі шаблі, бо шляхціц той, хто народжаны да шаблі. Паходжанне шаблі, як віда халоднай зброі, дагэтуль ахутанае таямніцай. Пра гэта спрачаюцца гісторыкі. Ці яна вынікла ў Кітаі, ці на бязмежных стэпах Еўразіі, ці ў Персіі. Адназначна, што в Еўропу шабля прыйшла з усходу. Гэта была зброя конных качэўнікаў. Па адной з версіяў, само слова паходзіць ад вугорскага шабні – рэзаць. Зрэшты, ёсць аналагі ў цюркскіх і паўднёва-славянскіх мовах. На прасторах старажытнай Русі шабля з'явілася даволі рана, яшчэ ў сярэднявеччы. Вядома чаму? Праз войны з качэўнікамі, полаўцамі і хазарамі. У той жа час выкарыстоўваліся клінкі еўрапейскага ўзору, мячы, простыя, больш цяжкія, але ўжо ў 16 стагоддзі шабля з пыхай уваходзіць у нашу вайсковую традыцыю і ў часы вугорца Баторыя займае там пачэснае першае месца. Адсюль і назоў аднаго з тыпаў гэтай зброі – батарувка. У далейшым было яшчэ вельмі шмат размаітых відаў і назоваў. Зыгмунтоўка на часы Жыгімонта Вазы, карабела, драгунка, гусарка, татарская і армянская шабля чычуга і гэтак далей і далей. Кожная мела свае асаблівасці. Напрыклад, усходнія і паўднёвыя варыянты маглі не мець так званага каблука, дужкі, якая бараніла руку. Чаму? А так было прасцей перакідваць шаблю ў руцэ. І хват такой шаблі быў троху іншы. Затое з маёй гардай я магу карыстацца шабляй як касцетам і наваліць праціўніку ў лоб. І гэтак бывала. З чаго складаецца шабля? Асноўная частка – гэта галаўня або клінок. Менавіта выгнутая і завостраная з аднаго боку, што і адрознівае шаблю ад мяча або рапіры. Зрэшты, часткова часам вастрылі і іншы бок. Шабля найперш рубячая зброя, і толькі ў другую чаргу колючая. Такая форма, карыстаючы законы фізікі, дазваляла эфектыўна рубіць і, ці хутчэй, рэзаць праціўніка, сячы, а клінок суперніка прасцей саслізгаваў у бок падчас абароны. Ты не прымаў яго вагу на сябе. Галаўня складаецца з так званых частак. Лязо – навостраная частка, перо, бліжэйшая да праціўніка частка, якая часта вастрылася з дзвюх бакоў, і штых, які мог быць вельмі востры, мог быць скруглены ці завостраны на шчучку, як на нажы боуі. Таксама галаўня дзялілася на зоны па трываласці і функцыянале. Моцная частка, траціна клінка бліжэйшая да рукаяці, слабая сярэдняя частка і тое самае перо. Хто фізіку ў школе вучыў, той зразумее. Парады і адбіўкі зброі праціўніка – функцыя моцнай часткі. Кантакт са зброяй падчас фінта і пачатак сечнага ўздзеяння – слабая частка. Парэзы і уколы і пранікненне праз абарону – гэта перо. З галаўнёй мы разабраліся. Але важная частка – гэта эфес, рукаяць, гарда ці ялец, вусы і главіца. Трымаем мы шаблю за рукаяць. Яна магла быць аздоблена металічнай провалакай, драўлянымі ці касцянымі шчочкамі, на што было стаць уласніка. Багатыя шаблі вытворчасці львоўскіх армян, чычугі, маглі мець рукаяць з каштоўнымі камянямі, напрыклад. Вось гэтая рукаяць мне пасуе пад памеры далоні і маёй звыклай манеры шармеркі, то бок фехтавання. Але бывала, што ў баю ты здабываў круцейшую шаблю ворага, а рукаяць малая. Тады ты ідзеш да каваля-збройніка і гаворыш яму: «Перарабі, мось, пане, пад мяне». Таму, уласна, музейнікі часам маюць праблему. Рукаяць шаблі з канца 18 стагоддзя, да прыкладу, а лязо з часоў паходаў на Маскву пры Жыгімонце Вазе. Спрабуй тут датаваць дакладна. Гарда, як я казаў, патрэбная, каб бараніць руку, але яна магла быць розна. Прастакутнай формы, як на часы патопу, закругленай, як у пазнейшыя гады, і зусім мізэрнай на ўсходні манер.
а магла быць аформленая ланцугом, імітуючым каблук. Да главіцы мог мацавацца цемляк, петля на руку з вузламі і кісцямі. І гэта не для прыгажосці, не. Проста рубячы праціўніка з каня была рызыка згубіць шаблю, ці, скажам, яна захрасне ў целе ворага. А так ёсць страхоўка, як пас у машыне. Але гэта ўжо мода 18 стагоддзя. Бо ў шляхты і гусары ці ставажышэння панцэрнага звычайна было нашмат больш зброі для вайны, чым толькі шабля. Пікі, пісталеты, гусарскі палаш даўжынёй 1,5 метры, лёгкія пікі і дзіды панцэрных таварышаў, лук, стрэлы, чэканы. І толькі потым даходзіла чарга да шаблі, бо шабля не проста зброя. Шабля для шляхціца адначасова і нешта будзённае і святыня. То бок уменне валодаць шабляй – гэта базавая рэч, як ездзіць на кані, як зараз карыстацца смартфонам і кіраваць аўто. З іншага боку, шабля – гэта магічны і чарадзейны прадмет. Пра яе складалі песні, балады, тосты, на ёй кляліся. Шаблі давалі імёны, называлі жоначкай, каханкай. І ўрэшце шабля, як жывая істота, мела свой лёс і часта перажывала ўласніка. Яе перадавалі ў спадчыну. Бралі як трафей, яе аплаквалі, калі шабля ламалася. Малы шляхцюк пачынаў вучыцца фехтаванню яшчэ ў бацькавым доме. Толькі не з шабляй, а на пальцатах, драўляных кіях. Чаму? Каб не забіцца? І так і не. Тут цэлая філасофія, і аб гэтым у нас будзе асобная праграма. Зрэшты, калі сціпла, вучыцца на сапраўднай шаблі непрактычна. Доўга не пражыве ні шабля, ні вучань. Часта ў шляхецкія дамы на заробак ці на ўтрыманне бралі ветэранаў войнаў, каб тыя вучылі хлопцаў фехтаванню, коннай ездзе і іншай ваярскай навуцы. Такі настаўнік ставаў сапраўдным сэнсеем, бо хлопец атрымліваў ад яго не толькі практычныя веды, але і спосаб мыслення, стратэгію, пераймаў звычкі і рысы характару. А пазней малады шляхціц вучыўся фехтаванню ўжо ў розных калегіумах, найперш езуіцкіх. Там у волю мог біцца з аднакашнікамі зноў жа на пальцатах. А сапраўдныя бітвы і дуэлі яго чакалі ў будучыні. Недзе на сойме ў Варшаве ці Гародні, у дзікім полі, на смаленскай мяжы з Масковіяй ці пад Венай. Без карабелі ані з пасцелі, казалі ў 17 стагоддзі, бо шляхціц заўжды насіў шаблю пры сябе. На бітву, у касцёл, на сойм. Па шаблю ўласна і пазнаваў у горадзе ці на рынку людзей такога ж рыцарскага стану. Адное, што насілі па-рознаму. Калі на кані, то на гачок, каб вышэй сядзела. Калі ў касцёл ці ў горад, на сойм, можна было апусціць ніжэй. У 18 ужо стагоддзі ад вугорскіх гусараў прыйшла манера адпускаць трэнчыкі похваў, каб шабля вісела ледзь не на ўзроўні калена. Гэта нават добра, калі яна валачэцца і пастуквае аб камяні, бо похвы тады ўжо былі сталёвыя. Каштавалі шаблі па-рознаму. Простая драгунская ў 18 стагоддзі магла пацягнуць на 5 злотых срэбрам, зусім не касмічны кошт, прыкладна 1,5 месячных заробкі шараговага драгуна. А калі ты Галота, Івашкевіч, Застенкаў, Івашкавічы, то купляў сабе такую і нават похву рабіў сам. Эканоміў. А калі ты Радзівіла, бо сапега і твая шабля з клейнотамі, прыўкрасамі, дэвізам па лязе, партрэтнай аздобай на похве гэта ўжо 1000 злотых. І такую у бой не кожны возьме. Хай лепш у замку на сцяне павісіць, гасцям паказаць. Тэхніка шабельнага бою яшчэ адна таямніца. У кіно мы бачым, як пан Валадыёўскі б'ецца з багуном хвілін 10. Але ў рэальнасці гэта імгненне, як правіла. Некалькі удараў і лёс вырашаны. Сучаснікі ў мемуарах рэдка ўзгадваюць пра нейкія прыёмы менавіта шабельнага бою. Пра шпагі і рапіры, дарэчы, іншая песня. Зазвычай натуюць толькі вынік. Колькі адсечаных пальцаў, што паранена, ці кліент нежывы ў прынцыпе. Да нас дайшлі звесткі пра так званую крыжовую школу, калі аснова удараў гэта андрэеўскі касы крыж, літара Х. Але і гэта не аксіёма, бо рэканструкцыя 19 стагоддзя. Як магло тады быць? З усёй павагай да аўтара. Шабля праз стагоддзі дажыла да нашага часу, як парадны элемент, зброя ганаровай варты, сімвал годнасці
ці спорт. Шкада, што пра яе мы ведаем зусім няшмат. Будзем выпраўляцца. Тым больш, што сёння дасяжнае практычнае фехтаванне з аналагамі еўрапейскай старажытнай зброі. Мая шабля акурат такая. Сам практыкую і ўсім раю. З вамі быў Васіль Калач. Гэта толькі першая наша размова пра шляхецкі спосаб жыцця у перадачы «Сармат». А пра што вам было бы цікава пачуць? Пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць.